Важно падкрэсліць, што абыход санкцый фактычна пастаўлены на дзяржаўны ўзровень. Фактычна створана як заканадаўчая база, так і лагістычная інфраструктура да абыходу санкцый. Калі мы кажам пра заканадаўчую базу, то нават старшыня мытнага камітэту Лукашэнкі Арлоўскі, ён не хаваючы сказаў падчас аднаго з паседжанняў Савета Рэспублікі, так званага парламента Лукашэнкі, аб тых заканадаўчых рашэннях, якія прымаюцца дзеля таго, каб забяспечыць абыход санкцый, які ўведзены заходнімі партнёрамі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Калі мы кажам пра інфраструктуру абыходу санкцый, тут выкарыстоўваюцца і свабодныя эканамічныя зоны, і індустрыяльны парк Вялікі Камень. Тут задзейнічаны таксама і асобы, якія персанальна звязаны з Лукашэнкам. У расследаванні гэта падкрэсліваецца. Гэта і Шэйман, і Зайцаў, і Шакуцін, і Цяцерын, зразумела, іншыя. І гэта ўсе людзі, якія набліжаныя да Лукашэнкі. Так што тут працуе цэлая схема, на чале якой стаіць Лукашэнка, які, безумоўна, атрымлівае карысці ад абыхода санкцый у свой прыватны кашалёк. Мы лічым, і гэта пастаянна падкрэсліваем на працягу ўжо гадоў нашым партнёрам, што галоўнымі крокамі, якія павінны быць зроблены дзеля таго, каб санкцыі былі шчыльнымі, эфектыўнымі, каб не было магчымасці іх абыходу, гэта гарманізацыя санкцый у адносінах Расіі і рэжыму Лукашэнкі. І ўжо па, напрыклад, меркаванні спецпрадстаўніка па санкцыйнай палітыцы Еўрапейскага Саюза Салівана, з якім у меня была сустрэча, ён кажа пра 60% гарманізацыі, але гэта толькі 60%. Другі крок – гэта забарона транзіту праз Беларусь усіх санкцыйных тавараў, якія не могуць пастаўляцца на тэрыторыю Расійскай Федэрацыі. Бо гэта адзін з галоўных інструментаў інфраструктурных магчымасцяў абыхода тых санкцый, які ўведзены ў адносінах да Расіі. Важна адзначыць, што напярэдадні правядзення стратэгічнага дыялогу з ЗША мы правялі рабочую групу з амерыканскімі партнёрамі і выклалі гэты тэзіс. На мінулым тыдні мы прадставілі гэтую пазіцыю зноў у Еўрапейскім Саюзе ў Брусэлі, эксперты НАО, і мы будзем ставіць гэта як галоўную тэму падчас будучай сустрэчы кансультатыўнай групы Беларусь-ЕС у снежні ў Брусэлі. Любыя санкцыйныя пакеты, яны вядуць да аслаблення рэжыму, і мы бачым і прагнозы эканамістаў, замежных экспертаў, палітыкаў. Нават апошнім часам было і выказванне міністра замежных спраў Польшчы Радаслава Сікорскага, які казаў, што Расію чакае сур'ёзны эканамічны крызіс бліжэйшым часам. Гэта падкрэслілі, напрыклад, сёння мы сустракаліся з польскімі аналітыкамі таксама. Мы бачым, што і Лукашенко мае праблемы, якія з гэтага вынікаюць. Зразумела, што ён атрымлівае дапамогу Расіі, але дапамога Расіі Лукашэнку – гэта памяншэнне магчымасцяў Расіі выкарыстоўваць гэты рэсурс дзеля таго, каб працягваць жудасную агрэсію супраць Украіны і украінскага народу. 15-й санкцыйны пакет, які рыхтуецца Еўрапейскім Саюзам, па той інфармацыі, якая ёсць, будзе скіраваны на тое, каб абмежаваць гандаль энергарэсурсамі і таварамі падвойнага прызначэння. Расійскія пакеты санкцыйны таксама могуць закранаць і беларускую тэматыку. Не разгалошваецца напярэдадні ў якім кантэксце, але мы таксама працуем з еўрапейскімі партнёрамі над чарговым пакетам і ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Я вельмі спадзяюся, і мы папярэднія перамовы уже некалькі раундаў правялі, што такі пакет будзе прыняты яшчэ да канца бягучага года, магчыма, ў снежні. Такія захады мы робім і пераконваем нашых партнёраў. Расія галоўны спонсор і памагаты Лукашэнкі, і увядзенне санкцый супраць Расіі – гэта памяншэнне і магчымасці ў Расіі як дапамагаць Лукашэнку, так і магчымасці ў Расіі фінансаваць жудасную вайну. Санкцыі ў адносінах да Лукашэнкі, абмежаванне выкарыстання магчымасцяў Беларусі з улікам таго, што кіруе, пануе Беларусі рэжым Лукашэнкі, гэта таксама наш уклад, унёсак у дапамогу Украіне, якая зараз мае вельмі складаную сітуацыю на фронце, і нам вельмі важна сёння дапамагаць Украіне, украінскаму народу, бо вынік сітуацыі ва ўкраіне шмат у чым будзе ўплываць на сітуацыю і ў нашым краі, на нашай дэмакратычнай перспектывы.